Днямі украінская разведка шакавала беларусаў. Крэмль плануе канчаткова вырашыць беларускае пытанне праз міграцыю расейцаў. Еду в Беларусь, где чистый проспект и развеется груз. Еду в Беларусь, крипту обменяю, БНЖ пропишу. Расія, маўляў, наўмысна выціскае сваіх памяркоўных, не вельмі задаволеных Пуціным і адукаваных грамадзян у Беларусь, каб яны не заминали у самой России, не мутили воды. Хватит наезжать на Россию. Россия самая лучшая страна в мире. И выціскаюць іх у Беларусь нібыта не просто так. У будучыні менавіта гэтыя расейцы, на думку украінскай выведкі, могуць стварыць крытычную масу, якая будзе плакаць, што беларусы іх прыціскаюць, напрыклад, з-за мовы. І тады Москва на танках паедзе вызваляць суайчыннікаў. Путин, спаси русских людей! Паводле службы замежнай выведкі Украіны, апошнім часам пераезд у Беларусь актыўна прасоўваецца ў сацыяльных сетках ліберальным расейцам як новае месца пражывання. Нешта на ўзор рэспублік Балты ў часы Савецкага Саюзу. Адносна больш свабодна. Не без того. 7 часов пути, и вы в стране с работающим Apple Pay, Зарой, Ютубом и официальными криптобанками. Буквально получаете машину времени в 2021 год. Спакушаюць тым, што ў Беларусі ўсё адносна сваё і дастаткова блізкае, каб не адчуваць сябе эмігрантам. Расійскія блогеры супакоўваюць сваіх землякоў. У Беларусі, маўляў, не трэба асімілёўвацца. Если мы берем условно Грузию, Казахстан или Азербайджан, там другая культура, другой язык. Надо ассимилироваться, но ты в любом случае никогда не будешь своим. А Беларусь — это вторая родина. Тебя никто не отличит от коренного. Гэты видосик на ютубе называется «Беларусь, Россия здорового человека». Многих беларусаў у каментарах гэта абурыла. Але сапраўды, апошнім часам у сацыяльных сетках расейцы актыўна абмяркоўваюць магчымы пераезд у Беларусь. Пасля аблакавання ў Расіі месенджераў і абмежаванняў інтэрнэту Беларусь выглядае для іх неблагой альтэрнатывай. Але... Правда, сами белорусы реагируют на такие разговоры скептически. Многие пишут, что не особо ждут братьев из России. Ведь они, к примеру, паркуются на газонах. Сволочи, я надеюсь, среди моих подписчиков таких нет. Ужас! И вообще ведут себя не как положено гостям. Белорусы обураются, что усходние суседи неправильно называют краину Белоруссией, что хочут различиваться российскими рублями, карыстаться сим-картами российских мобильных операторов без роумингу и что нават размаўляют на 25% гучней. Але ёсць нюанс. Расейцы ахвотна пераязджалі ў Беларусь і ў савецкія часы, асабліва вайскоўцы. І вось тут парадокс. Хаця Беларусь моцна русіфікаваная, пры гэтым яна паглынае імігрантаў, а не раствараецца ў іх. Паводле перапісу 1989 году расейцаў у БССР было 1 мільён 342 тысячы, а праз 30 год, паводле перапісу 2019 года, амаль удвая менш 707 тысячаў. За 30 год у Беларусі кудысьці знікла 600 тысяч расейцаў. Пры гэтым доля украінцаў і палякаў у той жа самы час у Беларусі застаецца нязменнай. На фоне дэмагогіі пра адзіную айчыну расейцам у Беларусі жыць лепш, чым у Расіі. На фоне расійскай падтрымкі колькасць расейцаў не тое, што не расце, а пастаянна скарачаецца. А расійскі палітолог Андрей Суздальцаў, які пражыў у Беларусі некалькі год, увогуле прыйшоў да крамольнай высновы. Они нас считают просто идиот. Понимаете, откровенно считают. Они это кто? Это Россия, это белорусская элита и белорусский следующий. Включая Лукашенко. У Лукашэнкі, дарэчы, ёсць традыцыйны адказ на пытанне, куды дзеліся расейцы з Беларусі. Чемодан, вокзал, Россия. Всех русских выселить. У нас же был период во времена Шушкевича национализма. Гэта ж, вядома, поўная лухта. Адразу пасля распаду Савецкага Саюзу была эміграцыя часткі расейцаў Беларусі ў Расію.
Але гэты міграцыйны поток не быў такім моцным, як з іншых новых незалежных дзяржаваў. Паміж беларускімі перапісамі 89-99 гадоў колькасць расейцаў у Беларусі зменшылася, напрыклад, на 200 тысячаў. Аднак у нулявых гадах ён сышоў практычна на нішто і не можа служыць тлумачэннем зніжэння долі расейцаў з 99 па 2009 год. Дык а куды падзеліся яшчэ больш за 400 тысяч расейцаў у гады кіравання Лукашэнкі? Всех под нож. Всех до единого. Гэта ж, канешне, чорны гумар. Усё значна больш банальна. Гэта гучыць як містыка, але Беларусь адна з нямногіх краін у рэгіёне, дзе мігранты хутка асімілююцца. Таму многія людзі, якія раней падчас перапісу называлі сябе расейцамі, у наступных перапісах называлі сябе ўжо беларусамі. Людзі пераходзяць на мясцовы лад жыцця, бяруць змешаныя шлюбы. Блізкая культура, як не дзіўна, прымушае расейцаў выбіраць беларускую ідэнтычнасць. І праз некалькі гадоў расеец у Беларусі гэта ўжо не чужы. Бейте у сердца их, бейте мячами, не давайте чужинцами быть. Уладзімір Мулявін адзін з доказаў такой з'явы. У каго сёння павернецца язык назваць народжанага ў расейскім Свярдлоўску музыку расейцам. Мулявін нарадзіўся расейцам, а пасля зрабіў выбар, стаў беларусам, адным з самых яскравых у найноўшай гісторыі Беларусі. І такіх прыкладаў у беларускай гісторыі маса. 100 гадоў таму масквіч Мікола Шчакаціхін, Ніколай Шчекоціхін, стаў адным з заснавальнікаў беларускага мастацтвазнаўства. Ён прыехаў у Менск і проста закахаўся ў беларускую культуру. За 2 гады ён вывучыў беларускую мову настолькі, што пачаў выкладаць па-беларуску для студэнтаў універсітэта ўпершыню курс па гісторыі беларускага мастацтва, пачынаючы з эпохі неаліту. Або вось бард і пісьменнік з Яраслаўскай вобласці Зміцер Бартосік. У 11 год ён пераехаў з бацькамі з Расіі ў Беларусь. Зараз ён беларускі творца, які раіць, як пашыраць беларускасць. З кожным спакойна, нікога не абражаючы, прымаючы все іх аргументы, але не ленавацца гаварыць на любыя тэмы, на любыя нацыянальныя тэмы, літаратурныя, музычныя, палітычныя, культурныя, з беларускага боку. Як Беларусь з'ядае расейцаў, мы пакажам на простым прыкладзе. 9 гадоў таму Свабода рабіла рэпартаж з Мсціслаўскага раёна. Там ёсць 7 вёсак, якія пры канцы 1964 года Хрушчоў адным з апошніх сваіх рашэнняў перадаў з Расіі ў Беларусь. Людзі самі папрасілі, бо беларускі Мсціслаў быў для іх бліжэйшым раённым цэнтрам, чым расійскі горад Манастыршчына. Вот в начале 64-го мы в Беларуси перешли, вот, в Беларуси живем. І як, не шкадуеце, што перашлі? Даже рады и довольны. Маладзейшае пакаленне у гэтых былых расійскіх вёсках лічыць сабе ўжо беларусамі. Так а вы хто? Вот зараз вот вы тут жывеце ў Беларусі, вы рускі ці беларус? Ён па-русски, а я ўжо беларус. І на Расею глядзяць як чужую, а часам і варожую дзяржаву. Каб зараз сказалі вярнуцца назад, не хацелі б ці хацелі? Не, нам в Беларуси очень хорошо живется. Хоть глядите, Россия какая богатая, а нам то молоко перекрыет, то и что-то, братья-россияне так делают с белорусами, даже больно и обидно, понимаете? Ва Ўкраіне, напрыклад, паводле перапісу 2001 году доля расійскага насельніцтва складала па ўсёй краіне 17%, у Донбасе 38%, у Крыме 58%, у Беларусі і доля расейцаў меншая ў разы. І яны размеркаваныя значна больш раўнамерна, чым ва Ўкраіне. То бок, гэтак жа раўнамерна яны і асімілёваюцца. Калі прыязджаюць, то можа быць вось так. Але жыццё ў Беларусі, нават дзе абсалютная большасць штодня карыстаецца расейскай мовай, мае няўмольныя правілы. Спачатку расейцы вучацца казаць «Беларусь», а не «Белорусія», а пасля непазбежна
і такое. Кремль можа планаваць міграцыю, можа маляваць геапалітычныя схемы, можа нават марыць пра абарону расейцаў у Беларусі, але ёсць адна рэч, якую немагчыма пралічыць. Рэч, як працуе Беларусь. Тут расейцы становяцца беларусамі.